Шановний ксюндз Павел, на початку нашої розмови хотілося б трохи більше довідатися про вас і про ваш особистий шлях до святарства. Мой асабісты шлях да святарства пачаўся яшчэ ў дзяцінстве. У 3 класе я меў такія думкі, каб стацца святаром, бо ўжо ад малых гадоў я служыў як міністрант. Наша парафія Гродна Божай міласэрнасці, бо я родам з горадні, утварылася ў 95-м годзе, але доўгі час не мела будынку, дзе б можна было маліцца. На пачатку гэта была актавая зала сярэдняй школы нумар 33 ў Гродні, там, якую я потым закончыў. Потым была актавая зала фабрыкі Гародніны. І вось пасля гэтага толькі парафія атрымала зямлю і гэтак далей. Я ўвесь час служыў як міністрант, бачыў, як ксяндзу цяжка, калі вось няма ўмоваў, калі нават прыходзілася цэлебраваць святую імшу на адкрытым паветры ў дождж, у мароз 10-градусны і гэтак далей, скажам так, у неспрыяльных умовах. І я бачыў, як не хапае святароў, бо вельмі часта пробаш быў адзін, ці меў толькі аднаго вікарыя. Калі адзін і другі хварэлі, не было каму ўвогуле цэлебраваць святую імшу. Хтосьці мусіў з вялікай тэмпературай падымацца і ісці служыць вернікам. І вось тады ў мяне зарадзілася такая вось думка. На падставе гэтага фрагмента Евангелія, там, дзе Езус Христос кажа, жніво сапраўды вялікае, але работнікаў мала, прасіце пана жніва, каб выслаў работнікаў на сваё жніво. І вось гэтыя словы сталі для мяне таксама такой вось матывацыяй для таго, каб задумацца над тым, ці Бог мяне не кліча да гэтай службы, да гэтага служэння. І вось тады у мяне ўзнікла такая вось думка, я пачаў нават таксама маляваць сябе, як святара, вядома, гэта трапіла ў рукі аднакласніку, якія мяне добра высмеялі, і пасля гэтага ў мяне гэта вось першы такі вось, скажам так, першае захапленне прайшло. Вярнулася яно толькі хіба што ажно ў 10 класе. У гэты час я займаўся так, скажам так, можа не прафесійна, але добра рыхтаваўся па прадмеце гісторыя сусветная, гісторыя Беларусі, даў удзел у алімпіядах раённай, абласной і рэспубліканскай. Удзельнічаў на працягу 3 гадоў ва ўсіх 3 алімпіядах, займаў таксама месцы, вядома, трэба было шмат часу прысвячаць на навуку, на тое, каб падрыхтавацца добра. І вось трэба было таксама неяк свой жыццёвы шлях акрэсліць. І тады мне зноў вярнулася гэтая думка, так можа ўсё ж такі мяне пан Езус кліча на шлях святарства, можа не варта станавіцца гісторыкам ці археолагам, ці яшчэ кімсьці, праўда, хто будзе працаваць на ніве гісторыі. Але ўсё ж такі, калі работнікаў мала, трэба ісці служыць як святар. І тады мне патрэбна было зрабіць сапраўды цяжкі выбар. Я зрабіў выбар на карысць святарства. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви стали куратором? Куратор – гэта такая вось функція, это яшчэ не рэктар, можна так сказаць, бо рэктар семінарыі, это, вядома, які адказны за ўсё, і за выхаванне, і за матэрыяльную частку. Вядома, там ёсць свае памочнікі, але ён гэта ўсё, скажам так, адказвае за ўсю гэту частку, і за інтэлектуальную, і за выхаваўчую, і за матэрыяльную частку, скажам так. Куратар – гэта як бы такі намеснік рэктара менавіта на падрыхтоўчым курсе. Канферэнцыя каталіцкіх біскупаў вызначыла, калі утвараўся падрыхтоўчы курс, што ён павінен быць асобна ад самой семінарыі. Таму яго вырашылі заснаваць у Мінску.
у будынку сакратарыяту канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. І гісторыя з гэтым была таксама вельмі такая вымоўная і цікавая. Уся справа ў тым, што дастаткова доўга шукалі святара, які бы хацеў усё распачаць. Но бо справа была такой, што трэба было ўсё арганізаваць з нуля. Размаўлялі, скажам так, з тымі святарамі, якія мелі ступень ліцэнзіята, гэта значыць маглі выкладаць акрэсленыя прадметы ў семінарыі. У першую чаргу студэнтаў каталіцкага Люблінскага універсітэта, якіх было большасць, магчыма, студэнтаў, якія вучыліся ў Рыме. У размове з імі аказвалася, што яны не гатовыя узяцца за тое, каб арганізаваць усё з нуля. І як апошняга, як малодшага, запыталіся мяне, скажам так, ксёндз-біскуп Александр, мой ардынарый, запытаўся, ці я не хацеў бы гэта. Я папрасіў час на роздум, я не хацеў прымаць рашэнне вельмі хутка, але хацеў яшчэ памаліцца, параіцца. Але пасля парадаў духоўнага кіраўніка, пасля малітвы, у мяне была вось такая вось маральная ўпэўнасць, што ўсё ж такі, калі я буду з Богам, то Бог мне дапаможа і неяк гэта ўсё павінна пайсці. І я проста вось даверыўся пану Езусу, які мяне раней яшчэ паклікаў, што і ў гэтай справе ён таксама мне дапаможа, не дасць, каб гэта ўсё проста не распачалося. І таму я сказаў сваё так. І такім чынам стаў куратарам. Дзякуй. Калі размова ідзе пра святарства, найчасцей узнікае асацыяцыя са словам пакліканне. А што асабіста вы ўкладваеце ў сэнс гэтага паняцця? Пакліканне гэта такое паняцце, якое трэба правільна зразумець, бо здаецца, што пакліканне дзейнічае толькі адзін раз. Што вось Хрыстус, які праходзіў, быў на беразе Тыберыядскага возера, убачыў Пятра і яго брата Андрэя, паклікаў іх, яны ўсё кінулі, узялі і пашлі. Можна такі вось вобраз таксама аднесці вельмі часта да гэтых вось кандыдатаў, якія адчулі ў сваім сэрцы паклікання, што вось павінен быў нейкі гэты вось голас, можа не з дапамогай дэцыбелаў, але з дапамогай думкі, недзе там у сэрцы прайсці, скажам так. Магчыма, такое, канешне, і было. Але мне здаецца, што пакліканне гэта не аднаразовы акт, а больш усё ж такі, скажам так, бо ёсць вузкае слово, вузкае значэнне паняцця паклікання і больш шырокае. Вузкае гэта вось пакліканне менавіта ў той момант. І ты павінен адказаць пану першы раз. Ідзеш, адказваеш на яго заклік пазітыўна ці не. Але пакліканне это больш шырока, гэта жыццё святарскае. Гэта ўсё тое, што сустракае цябе як кандыдата да святарства, потым як святара. І як сказаў святы Аўгустын, калі я раз нешта выбраў, то я гэта павінен выбіраць штодзённа. Калі я раз выбраў Бога ў сваім жыцці, я павінен штодзённа яго выбіраць, штодзённа казаць яму так. Бо гэты заклік, як бы Езуса Хрыста, паўтараецца штодзённа ў маім жыцці. Я штодзённа павінен быць гатовым адказаць таксама так. Таму вось пакліканне, яно, канешне ж, распачынаецца ў нейкі пэўны момант, калі чалавек усведамляе сабе, што Бог даў яму менавіта такі вось дар, фактычна ад нараджэння, так як у прарока хіба што Ераміі, што ад нараджэння Бог стварыў мяне, выбраў мяне таксама ад улоння маці. Гэтыя вось словы таксама натхнілі вельмі моцна мяне да таго, каб адказаць так на Божы заклік. І калі чалавек сапраўды распазнае тое, што Бог як бы ўжо залажыў ад пачатку, ад нараджэння ў яго сэрца, а ўзмоцніў гэта такім вось моцным жаданнем, як бы такой вось пазітыўнай думкай, каб ісці за Езусам Хрыстом, то калі чалавек сапраўды выбірае святарства і ідзе за ім,
крок за крокам, не марнуе яго, але сур'ёзна рыхтуецца, і потым сур'ёзна служыць. Хоча ўсё рабіць дзеля Хрыста, то тады ён ідзе адпаведным шляхам. Вельмі важна распазнаць гэтае пакліканне і набыць такую маральную пэўнасць, што так, або мяне сапраўды Христус кліча, і я хачу быць святаром до конца свайго жыцця, і я не хачу зыходзіць з гэтага шляху, або мне Христус ўсё ж таки не кліча, і я выбіраю іншае пакліканне. Трэба вырашыцца. Даволі часта малады чалавек, калі выказвае жаданне стаць святаром, ён сустракае непаразуменне з боку сваіх блізкіх, у тым ліку бацькоў. Як правільна ўспрымаць такое рашэнне і як аднесіся да рашэння стаць святаром вашы блізкія? Я сустракаў некаторыя такія не вельмі добрыя прыклады, калі святары, якія ўжо пасля пасвячэнняў, пробашчы парафіі і так далей, распавядалі пра сваё жыццё, і аказвалася, што іх бацькі ўвогуле не хацелі, каб яны станавіліся святарамі. Нават здаралася калі-нікалі так, што яны казалі: мы цябе ведаць не хочам, калі ты пойдзеш і не будзеш мець жонкі, дзяцей, будзеш служыць Богу, але мы цябе не бачым у гэтым. І калі ты выступіш супраць нашай волі, то мы цябе ведаць не хочам. На жаль, вельмі рэдка, але такое здараецца. Я дзякую Пану Богу, што мае бацькі, якія выхаваны у каталіцкай веры, у традыцыі каталіцкай, якая цягнецца ад дзядоў-прадзедаў, яны мне пакінулі поўную свабоду выбару. Яны сказалі так: ведаеш, гэта твой выбар. Калі хочаш станавіцца святаром, мы цябе падтрымаем. Калі не хочаш станавіцца святаром, мы цябе таксама падтрымаем. Мы будзем маліцца, але выбар ты павінен зрабіць сам. І павінен ісці ўжо. Калі ўжо зробіш гэты выбар, то трэба за ім ісці. Нельга так сыходзіць на палавіне дарогі, дзесьці там на палове, выбіраць нешта іншае і гэтак далей. Трэба распазнаць і трэба ісці. І я ўдзячны сваім бацькам за гэта, што яны больш мне дапамагалі малітвай, чым такімі парадамі, ці ісці, ці не ісці. Бо сапраўды пакліканы павінен адказаць Езусу сам. У сённяшні час у каталіцкім касцёле Беларусі назіраецца крызіс пакліканняў. Як вы лічыце, з чым гэта звязана? Сапраўды ёсць такое паняцце крызіс пакліканняў, таму што калі у 90-е гады, напрыклад, калі пасля перыяду Савецкага Саюза, калі вера абмяжоўвалася вельмі моцна, нават пераследавалася, нельга было яе вызнаваць публічна, а ў 90-е гады прыйшла свабода веравызнання поўная, тады семінары былі, можна так сказаць, перапоўненыя, шмат было жадаючых пайсці ў семінарыю і рыхтавацца да святарства, то цяпер, напрыклад, як раней прыходзіла 30, 35, 40 чалавек у першыя гады, у першай палове 90-х гадоў мінулага стагоддзя, ці каля 2000-х таксама там 25-30 прыходзіла, то цяпер можна сказаць, што гэта лічба нашмат паменшылася. Сёння на падрыхтоўчым курсе, это з усёй Беларусі зноў жа, бо у нас цяпер дзейнічае толькі Гродзенская міждыяцэзіяльная вышэйшая духоўная семінарыя, а мы з'яўляемся як бы такім пачатковым курсам, пасля яго адразу ж семінарысты ідуць у семінарыю. Гэта і шмат, і не шмат адначасова. Шмат, бо дзякаваць Богу, што ёсць гэтае пакліканне. Але калі параўноўваць з мінулымі гадамі, з 90-мі гадамі,
Ну то гэта вельмі мала і вельмі сумна бачыць, бо святароў становіцца ўсё менш і менш, а парафіі яшчэ далёка не ўсе абсаджаны. Ёсць яшчэ іншыя функцыі, на якія біскупы ардынарыі хацелі бы паставіць святароў, але не могуць, таму што няма кадраў, няма жадаючых. Гэта можа звязана быць з некалькімі фактарамі, бо, вядома, прагрэс не стаіць на месцы. Я маю на ўвазе прагрэс тэхнічны, прагрэс навуковы. І калі раней не было аж так шмат сродкаў сувязі, камунікацыяў, людзі мелі магчымасць больш, скажем так, збірацца разам, прыходзіць на нейкія сустрэчы, скажем так, эта прысутнасць, яна была больш выразнай. То цяпер ёсць сучасныя сродкі сувязі. Інтэрнэт, тэлефон. І навошта ісці збірацца дзесьці, калі можна хутка ўсё вырашыць праз інтэрнэт, праз тэлефон, не ведаю, скайп, вайбер і гэтак далей. Усе гэта месенджеры, дзе можна напісаць, пакінуць, і потым чалавек табе адпіша. І таму вось неяк губляецца гэта вось, так скажем, камунікацыя паміж людзьмі. А это вельмі важна у святарскім служэнні. Каб не быць закрытым такім вось, адгароджаным нейкай сцяной ад іншых людзей, а наадварот, каб святар павінен выходзіць да людзей, а з гэтым шмат у каго, на жаль, ёсць праблема, такая вось замкнутасць, немагчымасць выйсці да людзей. Таксама сучасныя гаджеты настолькі моцна займаюць сённяшнюю моладзь, што яна, трэба гэта сказаць, выразна становіцца залежнай. І не бачыць ужо нічога акрамя гэтага. Больш за тое, раней, можа, святарства неяк яшчэ асацыявалася з добрым заробкам. Адной з матывацый, каб пайсці ў святарства, было, па-першае, тое, што ты ў армію не пойдзеш, а па-другое, што будзеш мець сталы заробак, ну бо з працы ў светскай цябе могуць выкінуць, сакраціць могуць. А тут ты заўсёды знойдзеш парафію, заўсёды табе дадуць і будзеш мець грошы на ўтрыманне. Ці вялікія, ці малыя, гэта ўжо менш важна, але будзеш мець пастаянны прыбытак, і табе не трэба будзе турбавацца, дзе пайсці, устроіцца на працу і гэтак далей. Вось, гэта многіх матывавала. Цяпер гэтыя матывацыі адпалі, таму што ўсё ж такі моладзь глядзіць у іншых накірунках, там з'яўляюцца новыя сучасныя нейкія накірункі, якія захапляюць моладзь, і то гэта IT, што не трэба цяжка працаваць, быць грузчыкам там, чи яшчэ кімсьці, каб запрацаваць грошы. Можна сядзець пры кампутары і зарабляць вялікія грошы. Гэта дастаткова лёгкі спосаб прыбытку, гэта цікава вучыцца рабіць гэты, вось, скажам так, пазнаваць гэту вось сферу, а потым яе прымяняць на практыцы. І таму здаецца, што цяпер існуюць вельмі шмат розных альтэрнатываў святарству. Бо святарства гэта так насамрэч, гэта служэнне. Гэта не тое, што ты адпрацаваў ад 8 до 8, напрыклад. Ці там ад 8 до 4, колькі там, правда, 8 гадзін, і ўсё. А потым цябе гэта не хвалюе. Не. Святарства гэта служэнне. Так як у арміі, напрыклад. Цябе могуць падняць сярод ночы, і ты павінен устаць, правда, па вызову, скажем так, па трывоге, і абараняць айчыну, напрыклад. Таксама у мяне быў такі выпадак, калі я быў вікарым. У 12 гадзін позвонила моя вучаніца, якая хадзіла да мяне на катэхезу, і сказала: «Ксёндз Павел, калі ласка, мы вас вельмі просім, пад'едзьце ў шпіталь, мой дзядуля памірае. Удзяліце яму намашчэнне». Всё. Я ўжо засынаў амаль што, устаў, взяў на свяцейшы сакран, паехаў у шпіталь, намасціў, на наступны дзень гэты чалавек памёр. Таму трэба у кожную хвіліну, нават сярод ночы, калі патрэбна, быць гатовым служыць Божаму народу, калі такая патрэба
ўсё ж такі ёсць. Не шмат маладых людзей гатовыя да гэтага. Усё ж такі яны хочуць абмежаваць гэтую вось сферу працоўную і таксама мець свой час прыватны. Святарства ставіць больш важкія патрабаванні. І таму вось можа гэта таксама з'яўляецца такой вось прычынай памяншэння. Але таксама і тое, што чалавек усё менш і менш звяртаецца да веры, можа больш давярае сам сабе, сучасным тэхналогіям, нейкім, праўда, забеспячэннем, якія ставяць у сваім жыцці, калі асабліва жыццё укладваецца добра, калі ўсяго ў дастатку, то вельмі часта адбываецца адварот ад Бога. Што Бог тады становіцца менш патрэбным, і калі вера аслабявае ў чалавека, тады ён можа не чуе гэты голас паклікання. Таму бачым, што прычынаў сапраўды вельмі шмат. Усё ж такі мы не губляем надзеі і спадзяёмся на таго, хто з'яўляецца панам жніва, бо ён лепей ведае, колькі работнікаў цяпер патрэбна. Дзякую. Ксёндз Павел, вы сказалі, я згодны з вами, што святарства – гэта служэнне. Але часам даводзіцца чуць такое меркаванне, што святарства – гэта ж такая прафесія, як і іншыя. Ці згодны вы з гэтай думкай? Я ўжо на гэтае пытанне крыху адказаў папярэднім чынам, што святарства – гэта не зусім прафесія. Так, сапраўды, пэўныя нейкія прафесійныя навыкі трэба мець. Трэба ведаць, як правільна цэлебраваць святую мшу паводле ўсіх канонаў. Трэба ведаць, як правільна спавядаць людзей, якія парады ім даваць, якую пакуту задаваць і гэтак далей. Але гэта не толькі прафесія. Менавіта гэты аспект служэння у кожную хвіліну жыцця, калі наступае такая вось патрэба. Таму гэта нешта большае, чым толькі прафесія. Бо прафесія, яна абмежаваная па часе вельмі часта. Працоўныя гадзіны ёсць. У святара, можна так сказаць, таксама ёсць працоўныя гадзіны, дзе ён звычайна, скажам так, служыць вернікам, але ён не мае права адмовіцца ад служэння, калі гэта выходзіць за рамкі гэтых гадзінаў. Таму святар павінен быць гатовы да служэння ў кожную хвіліну, нават у нейкіх надзвычайных сітуацыях. Дзякую. Зразумела, што быць святаром – гэта вельмі нелёгкая справа, тым больш, што трэба быць гатовым прыйсці на дапамогу людзям у кожны момант свайго жыцця. А скажыце, калі ласка, чым могуць дапамагчы сваім святарам вернікі, каб служэнне іх святароў не стала руцінай, не прывяло іх да абыякавасці? Вернікі ў жыцці святара іграюць вельмі важную ролю. Бо калі б не было б вернікаў, то не было б сэнсу ў існаванні святароў. Святар з люду узяты і для народа таксама установлены ў справах, якія адносяцца да Бога. Так мы чытаем у пасланні да габрэяў. Гэта слово ўзятае з Новага запавету з Святога Пісання. Таму з люду і для люду, для народу. Святар – гэта чалавек грэшны, слабы, кволы, так як і іншыя, узяты проста з народу. Это не анёл, што ён увогуле бязгрэшны. Гэта не святы, якога ўзялі з неба, які ўжо праслаўляе Пана Бога. Гэта чалавек. І таму вельмі важна для вернікаў, каб маліцца ў першую чаргу за сваіх святароў. Не проста маліцца, падвойна, патройна маліцца за сваіх святароў. Таму што ёсць такое меркаванне, мне здаецца, не беспадстаўнае, што калі аднаго верніка спакушае там, напрыклад, один д'ябал, то святара можа 5 ці 10 д'яблаў. Ну, бо вядома, што святар, калісьці нават быў такі тэрмін душахват. Ён вырывае з кіпцюроў сатаны чалавечыя душы. Ён служыць людзям, каб яны імкнуліся да Бога, каб яны ішлі шляхам збаўлення. І таму на яго гэты ціск, гэтая прэсія з боку сілаў зла, падвойная, патройная, 10-разовая.
вельмі важна падтрымліваць у малітве, але таксама як чалавека памятаць, што святар таксама з'яўляецца грэшным чалавекам, таксама з'яўляецца чалавекам, які памыляецца. Чалавеку уласціва памыляцца. Ёсць такая вядомая прыказка. І сапраўды некаторыя рашэнні святара, некаторыя словы святара могуць выклікаць нейкую такую вось рэакцыю адмоўную з боку вернікаў, таму што можа ён сказаць у нейкім іншым кантэксце свае словы. Можа, гэтыя словы могуць быць неправільна зразуметыя, ці святар можа таксама, як чалавек, дзейнічаць пад уплывам эмоцый, гэтак далей не стрымацца, ці, напрыклад, вельмі паспешна прыняць нейкае рашэнне, не пралічыўшы, не абдумаўшы, што мае таксама свае наступствы. Вернікі, калі яны сапраўды шануюць сваіх святароў, яны будуць старацца не крытыкаваць, не паліваць гразю, але зразумець і падказаць. Святар, здаецца, кожны святар заўсёды гатовы, адкрыты да таго, каб вернікі прыходзілі і таксама далікатна, культурна, ветліва паказвалі яму на ягоныя памылкі, каб ён мог выправіцца. Гэта вось зваротная сувязь, інтэракцыя паміж святаром і вернікамі, гэта з'яўляецца вельмі важным, бо святар таксама святы настолькі, наколькі святы яго вернікі. І наадварот, вернікі таксама зараджаюцца ад святасці святара. Таму ўзаемна вучымся святар і вернікі, і яны вось могуць дапамагчы таксама добрай парадай, падказкай, але ў першую чаргу малітвай. Малітва – гэта аснова дзейнасці святара. Чым больш людзей моліцца за святара, тым лепш ён служыць, таму што мае большую падтрымку. Дякую, ксёндз Павел, вам за цікавую размову. Жадаем вам Божьей опеки у вашей нелегкой справе. Обещаем в молитве за вас, за тих, хто рухтується до святарського життя, щоб їх Боже покликання розвивалося, зростало і служило на хвалу Божу. І вам так само дякую. Ведаю, що з парафії Мійори походить шмат святару. Нехай їх буде ще більше. Дякую ще.